Припынок. Областная больница. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Тельмаўскі лес. Паважаныя пассажиры. Наш троллейбус рухается по маршруте номер 101. Припынок. Тельмаўскі лес. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Усходний микрорайон. Припынок. Усходний микрорайон. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Дзіцячы городок. Припынок. Дзіцячы городок. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Парк воинаў-інтэрнацыяналістаў. Паважаныя пассажыры, у сувязі з прыняццем закона Рэспублікі Беларусь аб адзінай дзяржаўнай сістэме рэгістрацыі і ўліку правапарушэнняў, і каб не трапіць у дзяржаўны банк дадзеных аб правапарушэннях, адміністрацыя камунальнага унітарнага прадпрыемства «Брэсцкі грамадскі транспарт» папярэджвае вас пра неабходнасць безумоўнай аплаты за праезд. Припынок. Парк воинаў-інтэрнацыяналістаў. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Тэхнічны універсітэт. Припынок. Тэхнічны універсітэт. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Богданчука. Паважаныя пассажиры, уступайте место для сядзення инвалидам, пожилым людям, жанчынам и пассажирам с детьми. Дапамажыце им при выходе с троллейбуса. Будьте узаемно ветливыми. Припынок. Богданчука. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Завод. Припынок. Завод. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Центр молодежной творчести. Припынок. Центр молодежной творчести. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Зеленая. Припынок. Зеленая. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Мопра. Паважаныя пассажиры. Наш троллейбус рухается по маршруте номер 101. Припынок. Мопра. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Проспект Машерова. Припынок. Проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Центральный універмаг. Паважаныя пассажыры, у сувязі з прыняццем закона Рэспублікі Беларусь аб адзінай дзяржаўнай сістэме рэгістрацыі і ўліку правапарушэнняў, і каб не трапіць у дзяржаўны банк дадзеных аб правапарушэннях, адміністрацыя камунальнага унітарнага прадпрыемства «Брэсцкі грамадскі транспарт» папярэджвае вас пра неабходнасць безумоўнай аплаты за праезд. Припынок. Центральный універмаг. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Карла Маркса. Припынок. Карла Маркса. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припынок. Гимназия номер 1. Паважаныя пассажиры, уступайте место для сядзення инвалидам, пожилым людям, жанчынам и пассажирам с детьми. Дапамажыце им при выходе с троллейбуса. Будьте узаемно ветливыми.
Припинок. Гимназия номер 1. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Привокзальная. Припинок. Привокзальная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Автовокзал. Поважаныя пассажиры, падрыхтуйце праездныя документы для контролю. Выход будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Автовокзал. Канцавы припинок.